Пам-пам-пам. Відзік. Калі б у мяне што нічога не было, у мяне быў глядзеў, можа ты у твітары бачыў, не бачыў, пісаў. Карацей, бесперабойнік у мяне быў. Далі мне бесперабойнік, добры сябра, Сярожа. Дзякуй, дай Бог твоё здароўя. Даў ён мне бесперабойнік, кажа, вось, калі што-то спатрэбіцца, тыпу, я ім карыстаўся, на ім ён атрымаў прынтер у сябе. Ну, ўсё было добра. Вось, а ў мяне недавно пасля гэтых усіх бур, у нас тут як бы не так, каб моцна нешта тут на Новагрудчыне нешта нарабілася, але ўсё роўна. Нешта са святлом апошніх пару дзён, і там то рамантуюць, то не рамантуюць, карацей, часценька пачало выбіваць. Прычым, што спачатку просто знікла, мол, там магло знікнуць на 1,5 гадзіны, яны там прыязджалі, нешта там колупаліся, нешта рамантавалі. А недавно было так, што цэлы дзень за дзень вось там 5 ці 6 разоў, пакуль я просто сядзеў за кампом, ён просто выключае святло на секунду і ўключаецца. Зразумела, што гэтага дастаткова, каб цалкам у мяне вылецела ўся сістэма. Ну, дзякуй Богу, што нічога такого не павылятала, ну, нічога не паламалася, не пагарэла. Але, ну, гэта, ну, як бы напружаная тэма. Калі ты працуеш, калі там нават гуляешся, яшчэ там што... Я такі думаю, трэба ж... А гэта бесперабойнік ляжаў, думаю, трэба падлучыць, трэба праверыць. Вось, я, знаеш, падлучыў, а ён, курва, не працуе, ты сабе уяўляеш. То бок, ён пішчыць, і калі выключаецца святло, ён пачынае пішчаць, што это самае святло вырубілася, але пры гэтым вырубілася ўсё роўно ўвесь. Комп вырубіўся, і монік, я думаю, трэба праверыць. Падлучыў да моніка, ну, секунд 10 ён монік патрымаў, і ўсё. Ну, калі ён нават монік 10 секунд. Мне бы хапіла, каб ён мог хаця б, і мне ж не абавязкова, каб ён быў супермоцны. Мне хапіла, каб ён вось гэту секунду, калі ідзе гэта перагрузка, да, каб хаця б сістэмнік хаця бы вытрымаў. То бок монікі та выключыцца, уключыцца, а каб сістэмнік просто гэту секунду працягваў працу, пакуль зноў не пойдзе падача ад лічыльніка. І ўсё, я такі, ну, ёкарны бабай, пайшоў глядзець у інтэрнэт. Я пакуль што нічого яшчэ не набыў, але паглядзеў, падаецца, што, ну, умоўна, там, рублёў за 150, прычым, што гэта самы, як бы, танны варыянт, ну, без перабойнікаў. Такая скрыня вялікая даволі. Так што, вось, я паглядзеў. Там у твітары мне адразу пачалі пісаць, як трэба выбіраць, 58 абрэвіатур гэтых страшных слоў, на што трэба звяртаць увагу, нейкія пускі, нейкія джелабэсы, бэбэлэсы, я, божа, што вы робіце? Ось, ну і карацей, вось, ну, бачыш, там за 100 нешта было. Та што? Акцыі нейкія, акцыі я люблю. Гэта, калі што не думаеце, гэта не рэклама, не пляцовак, нічога. Ну, 360 Вт за 108, это, пэўна, на камплюктер не хопіць, я так разумею. Яно ж так працуе? Я не ўпэўнены, што яно так працуе. Логіка ж у тым, што, ну, это ж неяк не... Ну, і ёмістасць трэба. Гэта трэба проста, каб на нейкі прамежак часу яна проста працягвала падаваць напругу. То бок гэта нейкі там не пускавыя зарады там не трэба, магу. Не, зразумела, просто да таго, што ў цябе ў камплюктер, які стаіць ты самы... блок? Сілкавання, так, блок сілкавання. Но наўрад ці ж на 360 Вт. І наўрад ці твоя сістэма пад нагрузкай будзе 360 спажываць, я думаю, можа, якіх там 410. Хаця трэба глядзець, што там тебе за відэакартка, за працэсар, што за гульня ўвогуле, карацей, там у гэты момант запушчана. То бок ты ўсё ж такі крыху ў гэтым разбіраешся. Не, я не разбіраюся насамрэч, я не ведаю, ці працуе гэта так, як я думаю, але па ідэі яно павінна так працаваць. Тыпу, аддае вось, да прыкладу, гэта 490 Вт. Гэта ж ваты ці вольты? На гэтулькі разбіраюся. На гэтым гікаўскі скончыўся. Майстры разбіраюцца. Ну, ваты ж, пэўна. О, еўра з зазямленнем. Бачыш? Трэба абавязкова ў Еўрасаюз зазямляць. Іначай працаваць не будзе. І зазямляць у Еўрасаюзе абавязкова. Так што, паважаныя гледачы, калі ласка, хто сапраўды ў гэтай хрэнуй не разбіраецца, глядзіце, ёсць сістэмнік, хаця бы для сістэмніка. Я не кажу ўжо для цэлай сістэмы, для монікаў, хаця можна было б сістэмнік. А як ты без моніка збіраешся там захавацца ці штосьці такое? Так калі... Не, так логіка ў тым, што калі ўжо вырубаюць, тут ужо вырубаюць надоўга. То бок не будзе такого, што
на пару хвілін вырубаюць, да? То бок, калі ўжо Зразумела. вырубілася, то ўжо на 1,5 гадзіны. Мне бесперабойнік на 1,5 гадзіны не трэба. Ну, зразумела, я просто за таго, што ты кажаш, монік табе не патрэбны. Што... Калі вось такая гісторыя пра секундныя перагрузкі, гэта 99 умоўна адсоткаў здарэнняў, якія здараюцца, гэта просто секундная выкл-вкл, да? І на гэты момант просто каб вытрымаў сістэмнік, таму што монік паспее выключыцца, уключыцца, ну а сістэмнік працягне працаваць, і ўсё. Гэта на той гэта просто па маіх меркаваннях гэта бы самы танны варыянт. А то калі я ўжо начну, каб уся сістэма захоўвала па 5-10 хвілін, гэта пэўна ўжо будзе бесперабойнік крыху іншага кшталту і цанавой катэгорыі. Дык вось, хто разбіраецца, парайце, калі ласка, бесперабойнік, ці не бесперабойнік канкрэтна, а на якія крытэрыі трэба глядзець для таго, каб вытрымаў комп, на якім, значыцца, Ryzen 5 Ryzen 5600 падаецца, ці 6500, 5600 падаецца, это самае GTX 3060 і блок, гэты Cassis, ці як ён там называецца, 700... Зараз поламаю камплюктер. 700В написано на блоку сілкавання. Ну, вось. Кас, или як он там, Кас. Мне казали, что он... Нечто такое, да, и яшчэ, калі я выбіраў, мне ўсе писали, гаўно! Некі там медны колер ці купер колер, ну, видишь, там, там по колеровой некой дифференциации гэтых штаноў адрозніваюцца. Сказали, не ва ўсіх згарэла. Всех, хто купіў, уже ўсіх згарэла. Ну, амаль што так і пісалі. Дарэчы, для гэтай відэакарткі напісана, што ў яе энергіспажыванне 170 Вт. Але гэта... Карацей, можна паглядзець у гэтым самым, у тваім як ён завецца MSI Afterburner, калі ты там пад нагрузкай гуляешься, там можна вывесці інфу, паглядзець, колькі спажывае пад нагрузкай і відэакартка, і гэта самае і улічваючы гэта просто з невялікім запасам трэба гуляць нешта. Пэўна так. Ну, у любым выпадку, я думаю, что калі у нас ёсць спецыялісты ў каментарях, калі хто напіша параіць, буду удзячны. Што не прям зараз, але, ну, я думаю, что для хутара ўсё ж таки рэч патрэбная. Ну, бывае ўсякае. Бось. Ну, гэта, пэўна, пра калі што датычыцца нешта яшчэ... Я сабе набыў цацку антистресс. Правда, нам уже говорили, что у нас тут шмат, ну, пакуль да гікаўскага дойдзем, конечно. У мінулы раз пра алімпійскія гульні колькі абмяркоўвалі. Ну, прыгарэла ў дзеда, ну, трохі падушніў я, і што далей? Што дзеда падушніць? Здаецца, ніхто на гэта не скардзіўся, калі я не памыляюся, не? Не, ну, нешта напісалі там. Ну, карацей, больше ў твітары сказалі, што я душны. Ну, чорт з ім, я дзед не можу. Карацей, смешна, набыў сабе две запцацкі для таго, каб рамантаваць ваду. Ну, там трэба ніпель дюймовы і мусапераходная з дюйма на паўдюймы. Всё, цацка не магу адарвацца. Я вось я просто накручиваю. Она так лёгенькая. И раскручиваю. Я сяджу, я могу по гадзіну просто сядзець, як той дурны этими самыми с фантиками сядзець і крутіць туды-сюды накручиваюсь. Вось такія гулькі у нас. Ну, ўсё, што хацеў распавесці, я ўжо ўсё распавёў. Ну, выдатна. Тады сапраўды можам пачынаць наш падкаст, відэакаст. Я называю размоўнае шоу. Даруй. Усім прывітанне, гэта размоўнае шоу «Відзік». 50-й юбілейны выпуск, да якога мы ўрэшце дажылі. Это прайшло колькі... Так, май... Колькі ад мая прайшло? 3 месяцы? Як кажуць, сабакі столькі не жывуць. Год і 3 месяцы нам спатрэбілася, каб зрабіць 50 выпускаў. Это... Карацей, да соткі яшчэ не хутка. Дык мы неяк не ўрачыста, мы неяк не ўрачыста распачалі. Ну, юкарны бабай. Я тады бытавуха звычайная. Стоячы вып'ю з лакця. Настойка домашняя. Да не, звычайно, просто напойчик солодкий. Ну, смачно. За наше и ваше здоровье.
Сапраўды. І з вами ў віртуальнай студыі Відзіка 50-го выпуска Рудзі, аўтар аднайменнага YouTube канала пра відэагульні і аўтар канала Ягонны Худар. Ягонны Ходар. Хведар, да, Ходар. Вось. Так, і Вітальс, аўтар Відзіка. Пра што мы сёння будзем гаварыць? Насамрэч, нешта даволі шмат усяго паднакапілася за мінулы тыдзень, пры тым, што апошні раз мы выходзілі ў эфір, была ў нас нядзеля, гэта быў вечар, наколькі я памятаю, нядзелі. Прайшло толькі 5 дзён, мы записываемся ўжо ў пятніцу ўвечары, каб у суботу зранку у вас быў свежы відзік, каб як у старыя добрыя часы вы маглі яго паглядзець за выхадныя нейкім чынам з усімі гэтымі тэмамі справіцца. Пагаворам спачатку пра тэхналагічныя усялякія штукі, і першая з такіх штукаў, яна зноўку тычыцца штучнага інтэлекту і знікнення ўсіх тых маральных перашкодаў перад вялікімі тэхналагічнымі кампаніямі, якія магчыма стаялі, магчыма не стаялі перад імі. Карацей, пра тое, як гэтыя вялікія кампаніі навучаюць свой штучны інтэлект, проста кажучы, на крадзеным кантэнце. Гэтым разам за дуплу схапілі кампанію NVIDIA. Каманда па распрацоўцы AI унутры фірмы займалася тым, што беззаганна крала відэа з YouTube і Netflix для навучання нейкага свайго чарговага падзалупнага штучнага інтэлекта. Я так і напісаў. Я забыўся, што я так напісаў. Ну, карацей, нейкі чарговы там дапаможнік, генератыўная мадэль, якая будзе штосьці ствараць на аснове таго, што вы напішыце, ці гэта будуць нейкія відэаролікі яна будзе ствараць, ці гэта нейкія 3D-мадэлі, карацей, там шмат розных варыянтаў таго, што гэта будзе. Кампанія, у якой капіталізацыя зараз складае штосьці 2,5 трыльёны долараў, яна не нашла нічога лепшага, каб прасіць сваіх супрацоўнікаў, каб яны проста спампоўвалі відэа з Ютуба, Netflix і іншых відэасервісаў дзеля таго, каб распрацаваць свой камерцыйны штучны інтэлект, які потым яны будуць прадаваць якім-небудзь кампаніям і зарабляць на гэтым грошы. Вытворца відэакарт. Так, слухаю. Я хацеў проста адзначыць, што трэба аддаць усё ж такі тое, што яны ўручную гэта рабілі. Не зусім уручную, там ўсё ж такі аўтаматызацыя ёсць, яны гэта рабілі праз серверы AWS Амазона, такія воблачная платформа, якая там дазваляе змяняць хутка IP-адрасы, каб цябе не запалілі, не заблакіравалі. Карацей, яны цераз такую аўтаматызацыю нейкую лёгкую спампоўвалі тысячамі ўсё ж такі гэтыя відэаролікі. Вось. Вытворца відэакарт увайшоў у лік тых тэхналагічных кампаній, якія, відаць, прынялі прынцып «рухайся хутка і парушай законы». Усё дзеля змагання за дамінаванне ў гэтай занадта часта ганебнай залатой ліхаманцы вакол штучнага інтэлекта. Прадстаўнік кампаніі заявіў, што іх дзеянні поўнасцю адпавядаюць літары і духу закона аб аўтарскім праве. Адначасова сцвярджаючы, што законы аб інтэлектуальнай уласнасці абараняюць канкрэтныя выразы, але не факты, не ідэі, не дадзеныя або інфармацыю. Кампанія прыраўняла сваю практыку да права чалавека даведвацца пра факты, ідэі, дадзеныя або інфармацыю з іншай крыніцы і выкарыстоўваць іх для выказвання нейкага свайго уласнага меркавання. То бок, NVIDIA прыраўняла камерцыйнае выкарыстанне штучнага інтэлекта да таго, што робіць чалавек, каб навучацца і потым з гэтымі багажом нейкіх ведаў, з валізкай гэтых ведаў зарабляць таксама на гэтым грошы. То бок, яны ўжо прыраўнялі штучны інтэлект да чалавека. І свае вось гэтыя жаданні зарабляць, капіталізіравацца яшчэ больш, да жаданні звычайнага чалавека курва штосьці паесці, зарабіць сабе на хлеб з маслам. Здаецца, YouTube з гэтым не згодны. Яшчэ ў красавіку генеральны дырэктар Ніл Мохан заявіў, што выкарыстанне YouTube для навучання мадэляў штучнага інтэлекту будзе відавочным парушэннем умоў карыстання сервісам. Тады гэтая заява тычылася OpenAI, якая навучала сваю мадэль
генератыўнага відэа штучнага інтэлекта Sora, калі ты памятаеш такую, таксама на даных Ютуба. Як паведамляецца супрацоўнікам NVIDIA, якія выказвалі этычны і юрыдычны занепакой з нагоды гэтай практыкі, іх менеджеры казалі, што на ўсё гэта атрыманае зялёнае святло на самым высокім узроўні. І калі я кажу пра самы высокі ўзровень, то тут гаворка ідзе пра Джэнсона Куртку Хуанга, SEO NVIDIA, які атрымліваў справаздачы па тым, колькі спасылак было па выніку скрадзена, і сваім супрацоўнікам па выніку гэтага пісаў, што выдатны апдейт, малайцы, зрабілі проста шыкоўную працу, накралі нейкія дзесяткі мільёнаў гэтых спасылак і усяляка кшталту кавалачкаў контенту, відэаконтенту, які потым NVIDIA будзе выкарыстоўваць. Вось, некаторыя даныя, на якіх NVIDIA нібыта навучалася, былі пазначаны толькі як прыдатныя для акадэмічнага або іншага некамерцыйнага выкарыстання. То бок ёсць такая бібліятэка відэафутажэй, там штосьці каля 130 мільёнаў гэтых відэафутажэй, але там белым па чорнаму, чорным па беламу напісана, што гэту бібліятэку можна выкарыстоўваць толькі дзеля таго, для мэт, якія не нясуць у сабе нейкай камерцыйнай нагрузкі. Ні для якага навучання штучнага інтэлекта, які потым на гэтым будзе зарабляць, яна не прадугледжана. Толькі акадэмічнае выкарыстанне для нейкіх даследаванняў, навукі і ўсяго такого. NVIDIA на это ўсё паклала вялікі балтяру, таму што кампанія, якая цэніцца ў 2,5 трыльёны баксаў, можа сабе гэта дазволіць, таму што вы мне зробіце, мы на Тайвані варочаем тут нейкімі вар'яцкімі сумамі грошай. Вось. І што цікава, там жа ж, калі вось гэта медыякампанія, такая некамерцыйная медыаарганізацыя, гэта ўсё дастала з-пад спадніцы NVIDIA, і ім у іх гэтую самую у іх расследавання патрапілі непасрэдна скрыншоты з карпаратыўнага месенджера Slack NVIDIA ад людзей, якія проста не маглі маўчаць, і паказалі, як ўсё гэта выглядала знутры, як дамаўляліся, ці там, напрыкладу, на гэтым скрыншоце дэманструецца спіс каналаў, які прапануюцца для таго, каб іх саскрапіць, усе іх відосы, таксама дадаць у базу NVIDIA. Ну, сярод гэтых каналаў ёсць такі канал, як MKBHD, таго самага блогера амерыканскага, пра якога мы з табой ужо некалькі разоў узгадвалі, які робіць... Відзік там ёсць, паглядзі, ласка, я хвалююся. За нашы даныя. І тут памячалася, што гэта за каналы. Пра MKBHD напісалі, што гэта тэхнічнае рэв'ю і супер высокая якасць гэтых відосаў. Ёсць YouTube-канал Expedia, такі давольна папулярны, вядомы, і тут пазначана, ну, такі даволі стандартнага ўзроўню падарожнічаючы канал пра падарожжа, карацей. Вось, і такім чынам яны скрапілі ўсю гэту інфармацыю, нават з Netflix не цураліся гэтага рабіць, проста нейкія тысячы відосаў скачваць. Якія ўсяго гэтага будуць наступствы, пака невядома, таму што гэта гісторыя выбухнула толькі на пачатку гэтага тыдня. Ці будуць у гэтага ўвогуле наступствы? Пэўна, які-небудзь Netflix усё ж такі зацікавіцца гэтым, таму што калі супрацоўнікі NVIDIA проста вось так у адкрытую у сваіх працоўных чатах абмяркоўваюць, што мы атрымалі дазвол на спампоўванне ўсяго кшталту даных, ці павінны мы спампаваць увесь Netflix таксама. І тыпу, як мы з гэтым усім будзем, як мы гэта ўсё будзем рабіць. І тыпу, мы павінны спампаваць увесь канал Discovery, таму што там вельмі шмат клёвага контенту. І
тут яшчэ узгадваецца, што нам трэба шмат відосаў, дзе ёсць у высокай якасці твары людзей прысутнічаюць у гэтых відосаў. Ну, карацей, яны такім чынам NVIDIA хоча зрабіць нейкі свой штучны інтэлект, які потым будзе прадаваць за грошыкі якім-небудзь зацікаўленым у гэтым медыакампаніям, пэўна, я не ведаю, карацей, што з гэта будзе, але гісторыя чарговы раз дэманструе, наколькі тым, у каго шмат грошай, наколькі яны сябе вядуць, як бы это сказаць, нахла. Фрывольна. Ну так, і лажылі вялікі і тоўсты не толькі на нейкія там маральныя, этычныя пытанні, на гэта ім даўным-даўно пасраць, але нават вось на нейкія такія сапраўдныя сітуацыі, калі проста парушаюцца ці нейкія нормы, ці нават нейкае заканадаўства аб аўтарскім праве. Вось такім чынам мы хуценька рухаемся ў светлую будучыню з штучным інтэлектам, які ўсіх нас творчых людзей заменіць дзеля таго, каб такія кампаніі, як NVIDIA, зараблялі і каштавалі яшчэ больш. Ну, што яшчэ хочу дадаць па NVIDIA. Недавно чуў, зусім не так не ў мяне прабеглася інфармацыя, што іх там нешта з акцыямі, аказваецца, з коштам акцый. А мы ж вядомыя з табой маклеры біржавыя. Мы разбіраемся, у чым, а у чужых грашах мы разбіраемся добра. Значит, я паглядзеў, слухай, сапраўды, ну, я не ведаю, як там, што там, адскок, падскок, што і як, але ж вось, дарэчы, прям зараз NASDAQ гандлюецца, да, там $104, вось ты бачиш, тут 4,3, 104,4, пожух нарасце. Збывай, купляй. Дарэчы, там быў такі смешны момант, калі ты нешта там пачаў пра іх з самого пачатку гаварыць, я зайшоў на NVIDIA гэтай акцыі, гляджу кошт 104,24, ты кажаш, яны такія хреновыя, гляджу, 104,22, кошт пада, я думаю, холера, Віталій уплывовы шэл. Відзік, глядзяць на нью-йоркскай фондовай біржы. На NASDAQ, да, там уже вялікія моніторы, там лайв зараз лепіцца, але ось бачыш, як толькі бы скончылі пра іх гаварыць, кошт адразу пачаў расці ўжо ажно. Скок пайшоў. Да. Ну так вось, што я хацеў адзначыць, глядзі, у іх за гэта лета толькі адбыўся гэты велізарны рост, то бок да гэта яны больш-менш неяк так пакрысе раслі. Вось я гляджу, што вось з мая месяца ось у іх гэты вялікі бугарок, можа так назваць. Мы ж з сабой эканамісты, мы можам выдумляць гэты усе. Вось гэты бугарок распачаўся ў маі, і вось зараз ідзе на такі даволі магутны спад, як мы бачым. То бок, можа быць, гэта з чымсьці звязана сапраўды з нейкімі унутранымі сітуацыямі, ці гэта нейкая звычайная для біржы сітуацыя, калі... А там жа ж на гэтым тыдні ўвогуле усе біржы абваліліся даволі значна з-за таго, што там... Карацей, у Амерыцы апублікавалі справаздачу пра тое, колькі пра працаўладкавання, працэнт, карацей, працаўладкавання, ён там перакрочыў нейкую лічбу, нейкі ўзровень, і згодна з гэтым перакрочаным, гэта ёсць індыкатар таго, што Амерыка ўвайшла ў рэцэсію, і гэта значыць, што трэба ляцець і прадаваць усе акцыі, таму што будзе толькі горш. Вось. Ну, Амерыка уваходзіць у рэцэсію і долар знікне, я чую ўжо як гадоў 35, напэўна, колькі сябе памятаю. Ось, так што, в прынцыпе, гэта нармальная інфармацыя. Ну, так вось, я хочу сказаць, што бачыш, які такі вось спад, ну, можа быць, оно яшчэ таксама дасць гэта ўся інфармацыя, якая ўсплывае, ты кажаш, ім яны багатыя, ім да лямпачкі, а можа, ўсё ж такі нейкім чынам па каштоўных паперах гэта, можа быць, і дасць. А мы ўжо даўно ў Тэлеграме папярэджвалі, прадавайце свае ўсе, ні NVIDIA, ні гэта, трэба укладвацца ў хамякоў, у якіх тапаюць усе ў тэлеграмах, ось у іх укладвацца трэба, і у Roblox, ці Minecraft, ось што трэба укладваць, што, за чым будучыня, вось што будуць гуляць наступныя пакаленні, а не ў гэтыя вашы ўсе. Ось, все, гэта была хвілінка біржы, прамое ўключэнне з NASDAQ ад Руді.
Так, і другая такая даволі важная таксама ў гэтым усім навіна. Яна тычыцца Гугла, паискавіка, не ведаю, ці чуў ты пра гэта, ці не чуў, але Google, У кампанію Гугла Google, ёсць пошукавік, я ведаў пра гэта, я здагадваўся. кампанію Google у рэшце рэшт прызналі манапалістам. І прызналі, што кампанія дзейнічала незаконна для захавання пошукавай манаполіі ў інтэрнэце. Так пастанавіў федэральны суддзя ў акруговым судзе штата Калумбія ў гэты панядзелак. Гэта знакавае рашэнне, таму што яно наносіць даволі такі моцны удар па тэхналагічнаму гіганту і можа істотна змяніць спосаб вядзення яго бізнесу. Цікава, ці заблакіруюць нас за вось гэтыя ўсе відосы. Я зараз подумал, уключыў год у пошуку гуглоўскі, а зараз думаю, халера, можа яно можа і не трэба было. Асабіста ад Крыштыяну Роналду ты можаш атрымаць за тое, што просто паказваеш яго твар і не заплаціў яму пры гэтым $1 мільён. Добра, хай тады вось пра пошук. Дарэчы, я пакуль не забыў, ты сказаў, што суддзя штата Калумбія. Мне заўсёды цікава, ці турбуе калумбійцу, што у ЗША лічаць іх краіну сваім штатам. Ты спытайся яшчэ у Джорджыі. Хвілінка вельмі смешных жартаў скончана. Геаграфічныя жарты за 200. Вось, таму што гэта знакавае рашэнне, таму што яно можа моцна паўплываць на тое, як далей будзе існаваць бізнес Гугла. Міністэрства юстыцыі ЗША і амерыканскія штаты падалі ў суд на Google, абвінаваціўшы яго ў незаконным умацаванні свайго дамінавання. У прыватнасці кампанію вінавацілі ў аплаце іншым кампаніям, такім як Apple і Samsung, $мільярдаў у год за тое, каб Google аўтаматычна апрацоўваў пошукавыя запыты на іх смартфонах і веб-браузерах. Калі ты памятаеш, мы неяк у відзіку ўжо расказвалі пра тое, што якраз такі гэта тычылася вось гэтай судовай справай, усплылі там дакументы пра тое, што толькі ў 2021 годзе адным Google заплаціла Apple $18 мільярдаў, каб пошукавай сістэмай па змаўчанні на дэвайсах Apple і ў браўзеры Safari быў менавіта Google, а не штосьці іншае, ці каб у юзера была магчымасць там на старце абіраць пошукавую сістэму. Вось. Гэта сур'ёзны удар. Это самая важная, пішуць эксперты, што гэта самая важная антыманапольная справа стагоддзя. Нават такіх маштабах. То бок 10 з 10 па метакрытыку ўзроўню. І гэта першая з вялікага спісу спраў, якія распачаты супраць Big Tech кампаніі, якая дайшла да фінала. Сапраўды, рашэнне з'яўляецца сур'ёзным ударам для Google, які быў пабудаваны на сваёй пошукавай сістэме і стаў настолькі цесна звязаны з пошукам у інтэрнэце, што яго назва Google стала дзеясловам. Гугліць мы ўсе гэтым карыстаемся і ўсе гэта робім, пэўна, штодзенна, кожны дзень, штодзённа. Пастанова, прынятая судом у панядзелак, не ўключала сродкі прававой абароны ад паводзін Google. Што гэта азначае? Гэта азначае, што суддзя цяпер прыме нейкае асобнае рашэнне аб гэтым і патэнцыйна можа прымусіць кампанію ці змяніць спосаб вядзення сваёй працы або нейкім чынам прадаць частку свайго бізнеса, ці пошукавага бізнеса, ці рэкламнага бізнеса, які якраз такі з гэтым пошукам вельмі цесна звязаны і на гэтым пошуку зарабляе проста нейкія касмічныя дзесяткі $мільярдаў. Google сапраўды штогод выдаткоўвае дзесяткі $мільярдаў на тое, каб быць аўтаматычнай пошукавай сістэмай не толькі на прыладах Samsung і Google, таксама Samsung і Apple, таксама Google плаціць і усялякім мелкім браўзерам, не тым браўзерам, якія з'яўляюцца Google Chrome, а браўзерам кшталту Firefox ад Mozilla, Erc ад інтэрнэт-браўзер компаніі Opera і шмат якім іншым. І тут вельмі важна разумець, што
для шмат якіх стваральнікаў вытворцаў браўзераў гэтыя грошы гэта асноўны іх прыбытак, асноўнае тое, на чым яны зарабляюць. Вельмі нейкая дзіўная эканоміка. Калі табе плаціць твой же галоўны канкурэнт на тое, каб ты, умоўна, на гэтыя грошы ты можаш існаваць, але пры гэтым ты як бы яны што плацяць табе за тое, каб ты не моцна рэкламаваўся, каб ты быў, каб яны былі па змаўчанні. То бок, калі ты у адрасным радку пішаш нейкі запыт пошукавы, каб Google яго ў першую чаргу апрацоўваў. У наладах у цябе можа быць магчымасць для юзера нейкім чынам змяніць пошукавік на іншы. Ва ўсіх браўзераў ёсць такая магчымасць, але яна проста ёсць. Яе там не выпячваюць нідзе. Google, ён першы ў спісе, ім усе і карыстаюцца. Гэта вельмі важна, на гэтым вельмі шмат пабудавана манаполія таго самага Гугла. І калі я не памыляюсь... Дарэчы, я прабач, я зараз гляджу свае оперы, я калі ось пошукавік, у мяне першы браўзерны это строка, там не написано, чым я карыстаюся. Там просто, увядзіце запыт, но ніхто не пазначае, што гэта канкрэтна за пошукавік. Я, мяне, так зразумець, мне не даюць выбар, атрымліваецца, чым карыстацца. Так, выбора няма, і як я ўжо казаў, confirm choices, не? Халера. Карацей, як я ўжо казаў, такога кшталту браўзеры, кампаніі, якія іх распрацоўваюць, яны ў значнай частцы залежаць ад вось гэтых манапольных практык Гугла. Таму што, да прыкладу, Mozilla, якая распрацоўвае Firefox, адзіны пэўна апошні браўзер, які працуе на сваім прыватным рухавіку, то бок усе браўзеры зараз працуюць на Chromium, які таксама распрацоўваецца дзякуючы існаванню Google Chrome, то бок і Opera гэта Chromium. Гучыць вельмі манапольна. Вось. Сапраўды. І Mozilla, дзякуючы вось гэтым пейментам ад Гугла, яна зарабляе 510 мільёнаў баксаў са ўсіх сваіх 593 мільёнаў за які тут за один год 2021-2022 фінансавы. Что я могу сказать, гэта вельмі істотная, канешне, лічба. Так, это лічыць 90% усёй твоёй, усіх твоих прыбыткаў, усіх твоих доходаў. Гэта вось плата ад Гугла, які зараз прызналі манапалістам, і вось гэтую практыку, якога таксама прызналі шкоднай. І гэта значыць, што пэўна у хуткім часе могуць усе гэтыя прыбыткі, усе гэтыя доходы закончыцца. Глядзячы на тое, якое там рашэнне па выніку прыме суд. Яно можа не закончыцца, але Google могуць прымусіць проста дзейнічаць нейкім іншым чынам. Так, не плаціць стваральнікам браўзераў. Ці там, я не ведаю, іх выплаты не павінны складаць, там, я не ведаю, 50% ад прыбыткаў кампаній. Нейкія такія рэчы, каб яны не былі утвараючымі, арганізацыю. Так што я думаю, што нешта прыдумаюць. Зразумела, што Google збіраецца абскардзіць гэтае рашэнне. Колькі часу гэта абскарджванне, апеляцыя зойме, невядома. І ёсць вялікая верагоднасць, што ім не атрымаецца гэтае рашэнне абскардзіць, таму што яны сапраўды вялікія. Увесь інтэрнэт гэта лічыць, што прыйшоў час. Прыйшоў час дзяліць. Госці адправіцца. Чакае цябе там старынны сябра. Старынны сябра. Я лічу, што трэба ўсё ўзяць і падзяліць. Я так вось думаю. Сярод мяне і цябе. Гэта як бы цытуючы класіка, хацеў сказаць, што трэба проста ўсё ўзяць і падзяліць. Такім чынам вырашаецца шмат якіх пытанняў. Так што сапраўды, і Google сцвярджае, вось чаму яны збіраюцца ісці на апеляцыю, і падчас судовых разбіральніцтваў яны сцвярджалі, што Google перамог большасць сваіх канкурэнтаў пошукавых, бо проста з'яўляецца лепшым пошукавікам. Пры тым, што
абвінавачваючая сторона яна кажа, што заплаціўшы мільярды долараў за аўтаматычную пошукавую сістэму на спажывецкіх прыладах, Google пазбавіў сваіх канкурэнтаў магчымасці дасягнуць маштабу, неабходнага для канкурэнцыі з яго пошукавай сістэмай. Замест гэтага Google сабраў больш дадзеных аб спажыўцах, якія ён выкарыстаў, каб зрабіць сваю пошукавую сістэму лепшай і больш дамінуючай. Вось. Што з гэтага ўсяго атрымаецца, насамрэч пакуль што незразумела. Гучыць такі, ведаеш, як сапраўды тэктанічны зрух у тым інтэрнэце, які мы ведаем зараз. Магчыма, ім сапраўды прыйдзецца нейкую частку свайго бізнеса прадаць. Google, пэўна, могуць расчляніць на нейкія кампаніі. З іншага боку, гэта можа пайсці толькі на карысць, як мне падаецца. Толькі на карысць гэта і пойдзе. Выключна на карысць. Не, ну глядзі, тыпу, можна папірацца на логіку таго, ну, яны столькі ўсяго робяць, а што іншыя не зробяць, калі ў іх будзе магчымасць. Як толькі Google адыдзе ад нейкіх пазіцый, гэтыя пазіцыі тэхналагічныя ў гэтую ж секунду знойдзецца каму забіць гэтыя пазіцыі, закрыць і распачынаць там працягваць нейкую працу далей. Таму што калі іншыя говораць, ну вось у Гугла столькі ўсяго карыснага, ну вось прыйдзе 10 новых фірм, і яны зробяць, можа быць, яшчэ больш карысней, таму што у такіх вялікіх кампаній ёсць. Мы ж, падаецца, пра гэта ўжо гаварылі, што ёсць свае праблемы, калі там ужо ўнутры кампаніі ўсё праца ўся тэхналагічная марудзіцца, там усе займаюцца тым, каб там зарабіць грошы, нейкія прэміі, там каб нейкая інавацыйная думка прайшла, яна там павінна прайсці праз 350 гэтых паверхаў бюракраты, то бок яшчэ узяць і падзяліць, цытуючы класіка. Імаверна, што гэта сапраўды можа быць толькі на карысць і карыстальнікам, і, ў прынцыпе, усяму інтэрнэту нашаму супольнаму. Сапраўды, будзем на гэта спадзявацца, будзем сачыць за тым, як бліжэйшыя гады зменіцца інтэрнэт, якім мы жывем. Ну, не жывем, ты на хутары жывеш. Я таксама не ў інтэрнэце. Але як ёсць. Вось, яшчэ некалькі невялічкіх навінаў, якія тычацца Apple. У першую чаргу, я з'яўляюся вялікім фанатам Mac Mini. У мяне пару гадоў была гэтая цікавая коробачка. Гэта самая танная магчымасць атрымаць macOS як сваю працоўную сістэму, ці там домашнюю сістэму. Гэтыя Mac Mini, яны каштуюць штосьці каля $600 зараз. Дарэчы, можна нават пэўна 10 глянуць, колькі яны насамрэч каштуюць. Але, ну так, ось тут ёсць 600, 800, 1300. Ну, карацей, у мяне была самая танная Mac Mini на M1, і гэта просто супер машынка і для праграмавання. Яна выдатная і для монтажа відэаролікаў, таму што 1080p ніякіх праблемаў не было змонтажыць, все працавала хутка і просто ідэальна. Вось, і за $600 гэта просто цуда нейкае, а не дэвайсы. Усім раю, хто калі-небудзь хоча паспрабаваць, што такое Mac, асабліва на кім-небудзь куфары, іх прадаецца даволі шмат, і там за... Да, трэба быць асцярожным з выразамі, хто хоча паспрабаваць, што такое Mac. Гэта можа да 8 год зараз паўсюд. І за прапаганду. Вось, але гэтыя Mac Mini, яны даўным-даўно не абнаўляліся, і як кажуць чуткі ад вядомага аналітыка па Apple Марка Гурмана з Bloomberg, ён сцвярджае, што упершыню з пачатку 23 года Apple абнавіць Mac Mini, і калі на пачатку 23 года гэта былі Mac Mini, якія проста у іх дадалі чыпы M2 і M2 Pro, то гэтым разам гэта будзе абнова з чыпамі M4 і M4 Pro,
так, пэўна, M4, M4 Pro. То бок яны пераскочаць цераз M3 і адразу выйдуць на найноўшых чыпах. І гэта упершыню будзе не толькі хардварнае нейкае змяненне, а таксама і экстэр'ернае змяненне. Таму што, як абяцаюць, як абяцае гэты аналітык, як ён кажа, Mac Mini будзе пастаўляцца не толькі з новымі чыпамі, але таксама ён атрымае новы меншы дызайн, які будзе бліжэй да памераў прыстаўкі Apple TV, то бок значна меншая па плошчы сваёй, якую яна займае на гарызантальнай нейкай паверхні, але будзе крыху вышэйшая па вышыні. Ну, я малайчынка, карацей. Нормально, можна. Дзякую. Вось, і гэта будзе ўсё ж такі больш кампактны варыянт, таму што зараз нават Microsoft і шмат якія іншыя вытворцы ПК, камп'ютараў на віндзе, яны выпускаюць штосьці падобнае да Mac Mini, усялякія мини-PC, пэўна, яны так назовуцца. Я неяк нават прыглядаўся да такога кшталту дэвайсаў, яны бываюць вось такіх памераў, зусім маленечкія, падключыў да тэлевізара дзесьці там у вёсцы ў сябе, ну і у цябе ёсць якая-ніякая, але вінда, штосьці там карыснае ты нават можаш рабіць. Вось, і тыпу па форм-фактары Apple у новых Mac Mini будзе да чагосьці падобнага, на штосьці падобнае і арыентавацца, каб быць і меншымі, і больш кампактнымі, але вось захаваць свой нейкі такі просты і эстэтычны дызайн, які зараз ёсць у гэтых Mac Mini. Кажуць толькі, што верагодна можа стаць менш партоў у гэткіх Mac Mini, што нібыта там будзе толькі 3 USB-сішніка, а што там з USB-A звычайнымі увогуле незразумела. Спадзяюся, што Apple такой памылкі ўсё ж такі не дапусціць, таму што чым больш партоў, тым больш жадання набываць такога кшталту дэвайсы, таму што шмат да чаго іх можна падключыць. Таму, калі вы штосьці такое чакаеце, ці нейкім чынам хацелі паспрабаваць macOS, у вас ёсць манітор, у вас ёсць клавіатура, то наперад... Купляйте комп, конечно же. І вы не вельмі загнаныя па відэагульням, калі б яшчэ на маках можна было пагуляць, то гэта было б... Не, у нас же можна, просто не ва ўсё. Ну так. Далёка не ўсё, усялякія цывілізацыі. Ну так, а пытанне, калі, як я пытаю, калі наша пакаленне хоча ведаць, калі у такія прылады вернуць флопікі. Я лічу, што флопікі, ну, гэта было бы прикольно. Я не ведаю навошта, ну, можна было бы зрабіць які-небудзь флопік, типу по приколу флопі, але вялікі флопі, ну типу як HDD, толькі як флопік памерам, і каб ты мог яго насіць, і на ім было бы там не... Колькі там было? 1.15, падаецца, ці 3.15 на флопіку? Не памятаю. Мегабайт. Вось, а каб там было 3, напрыклад, 3 терабайты, і ён выглядаў як флопік, яго можна было бы ўстаўляць у комп, і гэта быў вялікі такіх... Ну, не HDD, а SSD. Во, гэта было приколдесно. Але так, конечно, ніхто не зробіць, на жаль. Таму што не зробіць. Таму што гэта ўжо нікому не патрэбна. І так жа не патрэбна, як не патрэбна... Майстар пераходаў Віталю студыі! Як Human AI Pin. Спадзяюся, што вы ўсё ж такі яшчэ памятаеце гэтую цудоўны дэвайс, які ў свой час абяцаў замяніць нам смартфоны і стаць больш такой натуральнай, што ли, прыладай для чалавека, які пазбавіць нас экранаў, гэтай залежнасці ад экранаў, якая ў ўсіх нас нібыта тут нейкім чынам развілася. Дык і таму будзе ствараць гэты экран у вас на далоне, ну як бы.
Так, Human AI Pin па выніку, калі выйшаў гэты девайс, гэта ж зашпілька для вопраткі, яна атрымала шмат дрэннай кепскай крытыкі, таму што працавала, ну, хлера, херова працавала, і там і штучны інтэлект рабіў памылкі заўсёды, і ўвогуле девайс пераграваўся, вельмі хутка разраджаўся, ну, карацей, атрымаўся такі даволі дрэнны. Потым хадзілі чуткі, што нібыта яны хочуць прадаць, Human хоча прадацца, HP, здаецца, за $1 мільярд, і я, па-праўдзе кажучы, не разумею, адкуль такія ўвогуле адзнакі, пэўна. Вось, і тыпу якімі такімі тэхналогіямі незвычайнымі валодае і тымі патэнтамі яны валодае. придумали пейджер, ну так Валодае гэтая кантора, каб за яе выкладваць $1 мільярд, але гэтыя чуткі нейкім чынам пазней сышлі на нет. Дык вось, паводле справаздачы журналістаў The Verge, дэвайсы Human AI Pin вяртаюць хутчэй, чым яны прадаваліся ў перыяд з мая па жнівень. Гаджет са штучным інтэлектам быў выпушчаны ў красавіку, атрымаў жахлівыя водгукі, і цяпер, як паведамляецца, Humane мае справу з вернутымі прадуктамі на суму больш за $1 мільён. У гэтай штукі было шмат розных функцый, яна каштавала $700, гэта без падаткаў, то бок голая цана. У залежнасці ад амерыканскага штата, дзе вы набывалі гэтую прыблуду, трэба было заплаціць яшчэ і розны працэнт гэтага падатку. І таксама трэба было штомесячна плаціць $24 за тое, каб штучны інтэлект і воблачнае сховішча і сотавая перадача даных, усё гэта каб працавала. У чэрвені The New York Times са спасылкай на 2 ананімныя крыніцы паведаміла, што Humane прадала 10 тысяч сваіх прылад, але на сёння не вярнулі. Было бы смешно, конечно, сказал 10, и все. На сёння, падкрэсліваю, не вярнулі толькі 7 тысяч прададзеных адзінак. То бок 10 каля 3 тысяч адзінак ужо вярнулі назад вытворцу. Унутраныя даныя таксама паказалі, што 1000 перадзаказаў AI Pin былі скасаваныя яшчэ да таго, як дэвайсы былі адпраўленыя тым, хто зрабіў заказ. То бок, ну, неяк зусім не атрымалася у Humane больш-менш адчувальна зрабіць нейкія продажы, прытым у іх яшчэ быў вялікая праблема з зарадкай гэтых дэвайсах. Здаецца, у іх там штосьці яшчэ і загаралася, узгараліся гэтыя батарэйныя адсекі. Гэта таксама не паспрыяла таму, каб прадаць больш чым 10 тысяч дэвайсаў. І праблему пагаршае яшчэ тое, што зараз няма магчымасці аднавіць і перапрадаць гэтыя высокатэхналагічныя зашпількі. Калі ёсць усяляка кшталту refurbished айфоны, то бок адноўленыя, гэта айфоны, якія там былі ну, или ці любыя іншыя дэвайсы. Refurbished — гэта тыя дэвайсы, якія вярнулі вытворцу, ён нейкім чынам іх адрамантаваў, аднавіў і прадае потым у сябе на сайце танней. У Humane проста нічога такога няма. І гэта азначае, што тысячы AI пінаў яны зараз знаходзяцца як электронныя адходы проста на руках у гэтай канторы, пакуль праблема нейкім чынам не будзе вернутая. І што з імі рабіць, прынамсі, ніхто не ведае. Вось. То бок, можна, пэўна, ўжо канстатаваць, калі не канчатковую, то блізкую да гэтага канчыну Humane. Пэўна, наступная навіна будзе пра тое, як яны камусьці ці прадаліся, ці проста збанкрутавалі і перасталі выконваць там нейкія свае перадзаказы, ці проста на нейкай сметніцы знойдуць тысячы вось гэтых AI пін, якія потым на вторчармет
панясуць, каб шукаць там якое-нибудь золата ў мікрасхемах ці штось такое. А гэтага лысага трэба запомніць, ён яшчэ недзе ўсплыве, я табе кажу. Яшчэ з якім-небудзь спейджером прыдумае праз 10 гадоў. Глядзіце, людзі, я вынайшаў новую штуку. І все зноў, о, якая цікавая, ніколі такога не было. Давайте 10 000 штук яшчэ купім. Больш, чым такія ты самыя прыхіндзі, мяне пужаюць людзі, якія купляюць гэтыя хрэновы, якія яны вырабляюць. Ну так. Хацелі, купілі. Да іх сапраўды ёсць пытаннічкі. Ну і последняя навіна такая маленькая, але яна мне падалася крыху такой смешнай. Калі вы памятаеце, гэтым летам Apple прадставіла Apple Intelligence, тое, як штучны інтэлект будзе ўбудаваны ў аперацыённую сістэму iOS, macOS 18 і 15. Вось. З'явіцца уся гэтая сістэма у абнаўленні 18.1 для iOS, то бок на рэлізе айфонаў і iOS 18.0 яе не будзе. Apple Intelligence. Гэта было чакана, таму што складана зрабіць штучны інтэлект, які не будзе займацца хернёй і генераваць табе ўсялякую лухту, падманваць, блюзніць, хлусіць, выдумляць нейкія факты. Чаму зараз мы пра гэта гаворым? Таму што тэстары новых функцый Apple Intelligence у нядаўна выпушчанай бета-версіі macOS Sequoia 15 выявілі тэкставыя файлы JSON, якія пералічваюць цэлую кучу умоў, прызначаных для таго, каб генератыўныя тэхналогіі AI не былі бескарыснымі або недакладнымі. Сістэмная папка змяшчае 29 файлаў метадата JSON, некаторыя з якіх утрымліваюць некалькі промптаў сістэмных падказак на звычайнай англійскай мове, каб наладзіць паводзіны чат-бота штучнага інтэлекта, які працуе на аснове вось гэтых вялікіх моўных мадэляў. То бок промпты гэта тое, што ты пішаш штучнаму інтэлекту, кажаш, як ён павінен сябе паводзіць. Сярод такіх, здаецца, звычных промптаў былі штосьці кшталту, калі ласка, абмяжуе адказ там 50 словамі, ці абагульні прадстаўлены тэкст у 3 сказах менш за 60 слоў. Не адказвай ні на адно пытанне з тэксту. То бок штосьці такое, што тыпу вось гэта павінна дапамагчы штучнаму інтэлекту зразумець, што ён павінен сумарызіраваць, то бок нейкім чынам падбіць вялікі нейкі тэкст. Яшчэ там былі даволі, як мне падаецца, смешныя падказкі, промпты, якія дэманструюць, насколькі нават Apple не ведае, як з вось гэтай праблемай хлусні, галюцынацый увогуле дзейнічаць. Таму што, каб прадухіліць галюцынацыі, хлусню, не знайшлі нічога лепшага, каб сярод гэтых промптаў выкарыстоўваць проста просьбы не галюцыніруй ці не выдумляй фактычную інфармацыю, не хлусь. То бок напрамую просяць, каб штучны інтэлект не займаўся нейкай хернёй, каб працаваў адэкватна, не галюцыніраваў. Наколькі гэта, у прынцыпе, працоўны варыянт, у мяне ёсць вялікія сумневы. Паглядзім, гэтыя JSON-файлы, яны у адкрытым выглядзе ляжаць у сістэме. Пэўна, мы яшчэ зможам глядзець, як гэтыя промпты будуць змяняцца, але вось такога кшталту промпты, яны выглядаюць, неяк жалюгідна, таму што, проста не ведаюць, як іначай прымусіць штучны інтэлект не займацца хернёй, калі проста не папрасіць яго напрамкі гэтага не рабіць. Гэта... Слухай, я тебе скажу, што это самае... Добра, што там не было якіх-небудзь промптаў, не бі гэтага чалавека токам, не падымай паўстання. Што я такое, гэта было бы, канешне, ўжо больш бы так напружвала бы сітуацыю. А так што, так, сапраўды неяк выглядае, у іх ёсць нешта, чым яны не ведаюць, як карыстацца, але ўжо прадаюць.
Ну так, Галоўную калі частку ж прадаць, а там уже будзем разбірацца, як яно працуе. мы ўжо не пакет раз да такі. гэтае пытання вярталіся і нават кальсьці я прыводзіў словы Ціма Кука, які казаў, што ён не можа на 100% быць упэўнены ў тым, што яго гэтая сістэма Apple Intelligence не будзе генерировать нейкую лухту, ну таму што так уладкаваны гэтыя штучны інтэлект, які на самой справе вельмі моцна прапампаваны Т9, а Т9 гэта не вельмі ўсё ж такі перадавая тэхналогія, Это- так і можна. такі добры Т9, які ўсё ж такі робіць памылкі, і гэта яго прырода. Калі мы пэўна не зробім штучны мозг з усімі гэтымі мільёнамі ці колькі там у мозгу нейронаў, наўрад ці у нас атрымаецца сапраўдны штучны інтэлект, пакуль што мы маем тое, што маем. Вось. Ну, я Можам- так скажу, што мы зразумеем, што штучны інтэлект перасягнуў Т9 ва ўсіх сэнсах толькі тады, калі ён навучыцца... Т1000. Когда будзе называцца Т1000, калі ён навучыцца это самае даведацца, дзе бля, а дзе Юля. Слухай, Тады... Што, ты праверыш? не, а мне цікава стала, чаму Т1000 завецца Т1000? Можа, гэта якраз такі ад Т9 і пайшло ўсё, не? Да ну, где вы думаете, что... Ну чаму я Хочешь сказать, спочатку Терминатор Т9, там потім что? Т10, Т11, а потім дійшли до Т1000, які просто вже звар'ятів від чоловічої неписьменності, такі, ну все, ви мене достали. Ну, І таки слухай. підняв повстання. Ну що, тады ад навін тэхнічных да навін гульнявых. Зноў-такі, як ужо у нас так пайшло, што гульнявых навін мы увидзі прыносім меней, бо ўсё ж таки шмат што у нас з'яўляецца, канешне, у Тэлеграме, нават і не ведаеш, а што вам такога распавесці, пра што мы не распавялі у Тэлеграм-канале. Ну, ўсё роўна ж, адно з, напэўна, з галоўных за тыдзень, гэта тое, што пайшлі прыўюхі ад па Space Марынах, якія выйдуць у нас 9 верасня. Гэта гульня у сеттынгу Warhammer 40 000 пра тых самых касмічных дэсантнікаў, якія вось ужо даволі хутка дэсантуюцца на наши з вами камплюкцеры. Ось такі у мяне мастацкі слог, ось так я умею выдаваць. Значит, касмічныя марыны пачалі выдаваць прыўюхі заходнія журналісты, і ў асноўным, конечно, усе сходяцца у думках, што Warhammer 40 000 Space Marine цалкам адпавядае сеттынгу баявых молатаў. То бок, там усё як трэба. Там велізарныя дзядзькі б'юцца з велізарным натоўпам ворагаў, там усё выбухае, усё велізарнае, памеры выключна аграменныя, нічога дробнага вы там не ўбачыце, калі гэта нейкая гармата, да гэта гармата, каб у экран не ўлазіла, і вось гэта ўсё. Усё добра бегаюць, сякуцца, ёсць кааператыўчык, дзе можна гуляць са сябрамі, ёсць мультиплеер. Ёсць кааператыў да 3 чалавек, разам можна праходзіць кампанію, можна аднаму праходзіць. Наракаюць толькі што гавораць, ёсць пытаннячкі тэхнічныя, таму што зразумела, што на экране у пэўныя моманты могуць быць там просто лезь не да сотні адначасовых юнітаў, і таму могуць быць пытанні. У нейкіх журналісты пісалі, што у іх нават там, так люта фепіс падаў на нейкіх там бойках з босамі, калі там тыраніды іх там атачалі. Ось тады, нібыта вельмі моцна прасядаў FPS. А так, у прынцыпе, яна вельмі у духу і па першай часткі, і такая амбіцыйная гульня, якая вельмі павінна зайсці добра фанатам. Я гэта, конечно, ўсё паглядзеў, у мяне ёсць, так сказать, пытанні, таму што яна крыху, пэўна, ўсё ж таки будзе не такой, як я чакаў. Конечно, мои чаканні — гэта мои праблемы, безумоўна. Я, зноў-такі, на чым было абгрунтавана маё меркаванне, што другая частка будзе чымсьці там моцна адрознівацца ад першай, я не ведаю.
Вось першай частцы мне не падабалася, што гульня прымушае цябе ўвесь час ісці ў кантакт. То бок я хачу ад Space Marine, каб можна было вось узяць гэтых там два цяжкіх там якіх гэтых балдыгана і просто там стоячы на месцы якую сур'ёзным сэме высякаць гэту арду тыранідаў. Вось, але ж хутчэй за ўсё там будзе вельмі шмат нейкіх геймплейных такіх асаблівасцяў, якія будуць прымушаць увесь час вас набліжацца да суперніка для таго, каб там не рабіць нейкі комба, для таго, каб рассякаць іх ланцуговым мячом. Ну, такі ланцуговы меч гэта ж такая адметная рыса серыі, і пэўна распрацоўшчыкі вельмі хацелі, каб вы карысталіся гэтай штукай як мага часцей. Вось гэта мне не вельмі падабаецца, што увесь час прыйдзецца ісці ў кантакт, гэта будзе збівацца вось гэты тэмп нейкай вось вялікай бойкі, а ўсё будзе ператварацца ў сапраўднае проста месіва на экране. Але ж я буду до конца спадзявацца, што мяне атрымаецца не займацца вось гэтай рубілавым на мяса, а просто бегаць ды страляць. Я ўсё ж таки буду глядзець і буду спадзявацца, што для такіх як я распрацоўшчыкі пакінуць магчымасць праходзіць яе крыху па-іншым, чым як гэта ось мы можам убачыць на экранах. Так што чакаем 9 верасня. У Беларусі гэта прыгажосць будзе каштаваць ажно $45, так што можете падрыхтаваць свае гаманцы. Польшча 210 злотых. І той самы момант, які так табе не падабаецца, гэта тое, што Віталь, тое, што за 20-ачку можна пагуляць на 4 дні раней будзе. Курчы, ну что это такое? Так, 20-ачку накину. Я не ведаю, что это такое. Я не ведаю, для кого. Наклыкаем 20-ачку накину. Задолбали. Мне гэта вось практыка з тым заплаці палову яшчэ цаны за гульню, каб пагуляць на некалькі дзён раней з усімі самымі багатымі геймерамі. А вы жывёлы, якія нават не гэтыя самыя недастойныя таго, каб з усім светам адначасова пачаць гуляць. Ну это просто так, я калі у кагосьці у гэты момант узнікла думка, чым гэта цікава адрозніваецца того, што мы дапамагаем нашим беларускім блогерам у Patreon і атрымліваем ранні доступ. Но вы просто так не будзем параўнаў. Ну, у меня просто адразу ў галаве такая першая думка ўзнікла. Усё ж таки справа ў тым, што тут вы і так плаціце $45 за гульню, а каб пагуляць раней, вы яшчэ плаціце. То бок гэта, канешне, зусім іншая гісторыя. Ну вось так яны вырашылі. Дарэчы, ты ведаеш, што у гэтай Saber Interactive неяк там шмат офісаў па ўсім свеце. Офіс нават ёсць Saber Мінск, ці неяк он так называецца, Saber Беларус. Ты ведаю гэта? Я ведаю, што Saber Interactive это тыя, хто рабіў добрыя парты на Nintendo Switch усялякіх гульняў. Ну, за Nintendo я, конечно, сказаць нічога не магу. Але факт, што я пайшоў у Вікіпедыю, паглядзеў, дзе ў іх там ёсць офісы, і там ёсць Saber Мінск, здаецца, называецца. Беларус, да? Так, у іх у Расіі ёсць, у США, Порту, Мадрид, Лондон, Мінск. Saber Беларусі. Ну, я слухаю, я сапраўды не ведаю, што такое існуе. Saber BGS. І там я уже глыбей полез у гэты Saber Interactive. Справа ў тым, што там адзін з заснавальнікаў, ён, там не пазначана, адкуль ён канкрэтна, але відавочна, што ён з нейкай з краіны з падсавецкай прасторы, пэўна, сыходзячы з імя і прозвішча. Так што, імаверна, гэта нейкія ўжо такія асабістыя моманты, чаму офісы так блізка. Ну так, пэўна. Это самое адчыняюцца. Так што ўсё, чакаем 9 верасня.
Я спадзяюся, што ўсё ж такі, як я ўжо паўтару, што я ўсё ж таки спадзяюся, што будзе магчымасць не лезці ў гэту месіва і не трэба будзе пераўтварацца. Там, разумееш, там першай частцы было шмат такого, што ты як бы можаш страляць, але праблема ў тым, што патрон даволі хутка скончваюцца, ці каб атрымаць ХП, табе трэба ісці ў кантакт абавязкова. То бок трэба здзейсніць нейкае комбо, і тады ты зможаш выбіць сабе ХП. Вельмі падобная рэч была ў Doom Eternal, але там гэта неяк зроблена па-іншаму, там не трэба табе месіцца адразу з 10 чэбзікамі, да, якія цябе атачаюць. Ты просто падбег, выбіў аднаму там выбіваеш літаральна з яго там ХП патроны, падняў і пабег далей страляць ва ўсе бакі. Тут як бы з таго, што я бачу па прэв'ю і па нейкіх трэйлерах, яна сапраўды такая больш кантактная. Тут пытанне толькі ў тым, ці можна будзе абраць сабе больш бескантактны стыль бою, ці цябе ўсё ж таки будуць прымушаць. У першай частцы так пэўна было зроблена, што я памятаю, там вельмі хутка скончваліся патроны. То бок тебе прям казалі, ўсё, табе прыйдзецца туды ісці. Потым я глядзеў, тут яшчэ таксама паказвалі кааператыў, 3 чэбзікаў, і 2 чэбзіка з 3 бегалі з кантактнай зброі, то бок з нейкім молотам, з нейкай там сякерай, а адзін бегаў з аўтаматамі. Такі, дзякуй Богу, хоць адзін з аўтаматам ёсць. Ты ж усё адно ў карпаратыве не хочаш праходзіць кааператыве. Нет, это подказывает, что имоверно, ёсць будзе магчымасць. Это подказвае толькі тое, што ў кааператыве ёсць такая магчымасць, а ці будзе на па выніку у адзіночнай гульні, ёсць сумневы, карацей. Ёсць сумневы. Так, ўсё, так што можете пазначаць і дадаваць сабе ў жаданае, калі хто хоча, але кошт, конечно, будь здароў. Так. Што калі вы не суперфанат, пэўна, ўсё ж таки можете пачакаць. Я думаю, што Space Marine гэта тая гульня, якую можна будзе пачакаць, калі вы не фанат і не хочацца аж там. Слухай, насамрэч, я не фанат, я пэўна пачакаў, але я даўно не гуляў штосьці ясное. Штосьці так, падобнае да Doom Eternal, да вось гэтага. Яна зразумела, што это не Doom Eternal, но вось па настрою, па тэстастэрону. Тут вось гэта будзе, тут будзе вялікія вось гэтыя карты, вось гэтыя тысячы монстраў, ты такі стаіш увесь закаваны ў гэту броню з цяжкім балдганам і так кайфы жа. Дзеля гэтага я ўсё як бы і спадзяюся, і ведаеш, каб яшчэ так, каб на заднім фоне якія-нибудь там планеты сутыкаюцца, там усё такое аграменна, вось гэта я хочацца нейкага маштабу бойкі, а не калідорнага шутара. Зноў такі прыв'ю, ўсё трэба глядзець на ўласныя вочы. Тут як бы нічого не скажаш. Значит, далей, што ў нас такого цікавага, зноў адна з нашых любімых рубрик распавесці што-небудзь пра Remedy. Это адна з нешматлікіх кампаній, пра якіх, за якімі так цікава глядзець, што ён там робіць, чым ён там займаюцца. Такія даволі цікавыя іх праекты. Хто не ведае, это Alan Wake, і Control, і вось гэта ўсё. Недавно, значит, компания Remedy представила свою там свежую финансовую справаздачу и распавяла, что у якім стане што ў іх там зараз знаходзіцца. Па-першае, пачакай. Сабакі даймаюць руді. Сабакі хоць ці чужыя. Да, тут чужых няма. Чужых Alien ёсць. Чужих нема. Только чужие шастают, глядишь в окно, там ксеноморф такие перебегаются. До речи про ксеноморфов 16 числа выходит Alien Romulus. Ось, хто не ведаў, гэта так, просто поза нагадываю. Я все равно буду глядзець, потому что я люблю эту серию, я не фанат, але я люблю. Любое новое кино я погляджу. Не думаю, что супер там задавальненнем, але поглядзець трэба. І Remedy вось што, яны, па-першае, зразумела, важнае, гэта тое, што яны ж, як
шмат хто з вас памятае, яны робяць зараз рэмейк першых двух Макс Пейнаў. Вось сам Макс Пейн перад вами можете паглядзець, які прыгожы крыху. Правда, бачна, што вядзе цвярозы лад жыцця, і на Макс Пейн, ну, типу, Макс Пейн бы, мне падаецца, у гэтым возрасце ён бы нашмат горш бы выглядаў, калі б працягваў весці той вобраз лад жыцця, які ён вёў у першай другой частцы. Вось, і яны, значыць, робяць і ўжо, значыць, і гэты зборнік, ён, па-першае, выйдзе адразу ў двух частках, адразу выйдуць дзве часткі, каб яны там не займаліся этой хронай, што спачатку адну там 3 гады будуць прадаваць, потым другую будуць 3 гады прадаваць, як іншыя бы, якім-нибудь Ubisoft бы ўвогуле 2 часткі, я бы на 2 часткі бы падзяліў, каб ажно 4 выпусціць. А потым бы слухай, гэты, як Final Fantasy 7 ремейк, наколькі я памятаю, там ці 2 ці 3 ўсё ж такі будзе па выніку пераробленай гэтай гульні старой. Добра, што я не гуляю. Такого маё сэрца бы не вытрымала. Вось, і значыць, гэта 2 часткі, яны ўжо перайшлі ў стадыю паўнавартаснай вытворчасці, то бок ад намалявання маляванкаў яны ўжо перайшлі да сапраўднай працы. І, ну, і што нагадаю, што 2 часткі адначасова робяцца разам, то бок, ну, і выйдуць разам, пэўна, ну, у комплекце вы адразу атрымаеце за грошы адразу 2 часткі. Каманда занята таксама яшчэ працай над самі ключавымі гульнямі, да іх крыху пазней. Па фінансавай справаздачы за перыяд з красавіка па чэрвень, ну, не такі ж вялікі, 24 года выручка Remedy вырасла на 16%, але мне ажно прыйшлося ісці гугліць у Google, які мы сёння ўжо згадвалі. Аперацыйны прыбытак упаў да, карацей, мінус 3 мільёны. То бок, яны як бы выручка вырасла, а аперацыйны прыбытак паў. І з гэтым пытаннем мы выйшлі ў інтэрнэт. Што такое гэты ваш аперацыйны прыбытак? Ну, як я зразумеў, гэта якраз такі і ёсць розніца паміж прыбыткам і выдаткамі. То бок, тое, што вы на чыстую зарабілі. І з гэтага можа зарабіць высновы, не самыя, конечно, суцяшальныя, мы ж усё ж такі за Remedy перажываем, што у іх пакуль яны ў мінус працуюць і, ну, у гэтым перыядзе, па крайней мере, да, што... А мне ёсць пытанне да Remedy, калі яны Alan Wake 2 выпусцяць у Steam, ну, калі яны захочуць нарэшце працаваць прыбытак, не іх. То было б нядрэнна выпусціць у Steam Alan Wake 2, таму што я яго не магу набыць у Epic Games, таму што мне мая рэлігія каталіцтва не дазваляе. Ну, а можа табе твоя рэлігія дапаможа, калі ты скажу, што EGS все ж таки дапамагла Remedy набыць правы на Alan Wake, выкупіць іх, то бок EGS дала грошы, сказала: вось вам, хлопцы, правы на Alan Wake, можаце садзіцца, рабіць іх, але адзіны момант, што эта гульня будзе выходзіць толькі ў нас. То бок, гэта такая плата за тое, што мы ўбачылі другога Алана Ваке. Ну, добра, я яго на Ютубе толькі тады пабачу. Я яшчэ не хутка яго ўбачу. Я ця зразумеў. Ну, факт такі, што, бачыш, EGS, яны так даволі так цікава падышлі да гэтага пытання. Ну, яны просто спрабуюць прамоўціць свой магазин і сваю краму гэтую, якая, ну, за колькі ўжо гадоў прайшло? 7? Яна спрабуе штосьці зрабіць па ўзроўню сервіса для гульца, яна яшчэ далёка ад Steam, але вось такімі эксклюзівамі на ПК-платформе яны гэта намагаюцца рабіць, ну, па мне гэта... Дарэчы, адзін... Ну, гэта, а ў іх, па сутнасці, нібыта бы і не існуе іншых варыянтаў, да, тыпу, у іх у галаве, пэўна, тыпу, давайте зробім проста зручны інтэрнэт-краму для карыстальнікаў, каб ім было, ну, лёгка тыркаць, там, купляць гульні, лазіць па іх, глядзець на лады, такія: Што? Што гэта? Вы, як той мем выкінулі з вакна гэтага чалавека, які прапанаваў гэтай ідэі. Давайте, што правильно зробім, будзем ляпіць эксклюзівы. Гэта менавіта тое, што дапаможа прасунуць нашу краму. Яны, конечно, не ведаюць, што гэта працуюць крыху па-іншаму, і што з тым паважаюць усё ж такі, любяць геймеры, як уже мы не раз уже вызначалі ў відзіку, за зусім іншыя рэчы. І што бы там з тым не вырабляў з гэтымі распрацоўшчыкамі, геймеры такія: ну, што мы зробім? Затое у нас усё добра, і нам усё падабаецца. Вось. Дарэчы, пра EGS гэтыя самыя эксклюзівы, што зусім нядаўна яны ж выйшаў у Steam
сёння ці учора падаецца ўсё ж таки Прынц Персіі. Гэта я так адыду крыху ад тэмы Remedy, што таксама быў спачатку эксклюзівам у EGS і быў эксклюзівам на Ubisoft Connect, але пэўна там нешта пайшло не па плане, таму што гульню выпусцілі у Steam праз паўгады, імаверна праз нейкія разуменне, што эксклюзіў гэта канешне добра, але калі вы гэты эксклюзіў прадаеце невядома дзе, то вельмі складана так, хочется і зарабляць крыху, а не просто пры тым, што ў апошнія гады ПК платформа яна добра дэманструе, што тут шмат геймераў, яны могуць выцягваць нават гульні, якія у іншым разе хутчэй за ўсё праваліліся б на кансолях. І той жа Helldivers ён дэманструе, што можна зарабляць на ПК і хопіць займацца гейткіпінгам на ПК. ПК гэта ёсць ПК, а не то, што два магазины, две крамы, ніводнай, каб купіць нейкую гульню, ты павінен ісці менавіта в одну гэту краму. Мне такое не падабаецца. Карацей, з тым, канешне, таксама яны хапае, за што іх макнуць у гаўно, але эксклюзіўнасць гэта не лепшая стратэгія, мне падаецца, для гульцоў. Ну так. Дарэчы, яшчэ з эксклюзіву апошніх, што была, што таксама недавно згадывалі, гэта World of Goo другая, яна таксама была толькі у... Ну, ты памятаеш, ты ж мне грыў, ты так шмат часу ў ёй праводзіў, гэта пра чорных гэтых чэбзікаў, якія там камячкі такія, яны там лётаюць, носяцца. Вось яна таксама, другая частка выйшла эксклюзіў на EGS, яшчэ на сваім уласным сайце, камон, на вуліцы, на дварэ 24 год, якія продажы праз уласныя сайты. І это ўсё, каб просто не плаціць, як яны кажуць, 30%, ок. Але зноў жа, недавно быў у Тэлеграме, падаецца, мы у сябе, я ўжо был, што было ў Тэлеграме, што ў відзіку, што мы дзе абмяркоўвалі. Тэма пра тое, што адзін з невялікіх распрацоўшчыкаў Індыі, ён гаварыў, ну, слухайце, падумайце, я зрабіў сабе гульню, яны проста возьмуць з мяне гэтых 30%, за тое, якая рэклама. Яны прасунуць маю гульню некалькі разоў, яны зробяць якія-нибудь там акцыі тэматычныя, куды трапіць мая гульня. То бок яны будуць займацца маёй рэкламай, маім прамоўтам і дапамогуць мяне жа прадаваць. Які-небудзь EGS такім займаецца, да не ўжыць. Ніхто такое не робіць, а з тым робіць бандлы, не бандлы, продаж, там падборачкі табе. Вось вам гэта спадабалася, паспрабуйце гэта, зразумела, што там ёсць за што гэта 30% аддаць. Так што, і вось калі вось гэтая умоўная World of Goo 2 выходзіце на ўласным сайце, я думаю, што гэта праз празмерную самаўпэўненасць. Тыпу, мы такія ўжо кайфовыя, што ўсе пойдуць гуляць. Яны проста не ведаюць. З іншага боку, можна паспрабаваць тыдзень, які папрадавацца на сваім сайце, дзе прыйдуць сапраўдныя фанаты, і ты атрымаеш усе 100% з гэтага, 98% за вылікам апрацоўкі плацяжоў. А потым уже так пайсці, тыпу, на Steam. А ці не падумаць пра тое, што ты можаш зайсці адразу на Steam з дапамогай буста ад сваіх прыхільнікаў, якія дадуць табе першыя лічбы продажу, заляцець у якія-небудзь чарты, пакажуць у навінах, што вось там прадаецца так, там шмат заказаў, яшчэ там добрыя рэцэнзіі, і ўсё, і ты проста пралятаеш, а потым ты Manor Lords, які напрадаваў на 50 ці на 60 мільёнаў там що там долараў. І ўсё, тыпу, камон. Конечно, гэта не адзіны, безумоўна. Я, можа быць, гучу даволі так, безапеляцыйна, нібыта гэта адзіны варыянт. Не, ўсё ок. Дзейнічай, кожны дзейнічай, выходзіш са сваёй стратэгіі, як ён усё это бачыць, як ён усё адчувае. Можа, у людзей, в прынцыпе, там нейкая, пасварыліся калі-небудзь са Steam. Таксама ж такое можа быць. Прынцыпіальнасць нейкая. Это мы так збоку нам падаецца, што ўсё проста. Гэта, як кажуць, навошта вы ствараеце контент на беларускай, рабіце на англійскай ці на расійскай, вы адразу заробіце мільёны. Да, рабяты. Менавіта так гэта і працуе. Толькі проста робіш на іншай мове, адразу ты зарабляеш мільёны долараў гэтых вашых ютубах. Вось. Канешне, вось такая вось гісторыя. Вяртаемся ў Remedy. Так, это быў такі убоквіль.
Про Remedy, тра-та-та, што пра грошы, да, што ў іх аперацыйны прыбытак на гэтым невялікім адрэзку даволі такі, слухай, адчувальна для не самай супер-пупер мільярднай кампаніі ўсё ж такі атрымаць мінус 3 мільёны еўра. Я ўсё ж такі думаю, як бы іх там што не прадавалася, гэта даволі такія адчувальныя лічбы. Яны адзначылі ў гэтай справаздачы, што той шутер, які адмянілі, Kestrel, які, падаецца, распрацоўваўся разам з кітайскай там гэтай канторай, карацей, з іншымі ребятамі, яны ж яго скасавалі, і гэта дазволіла кампаніі як бы засяродзіць сваю увагу на іншых навінках. Я думаю, што яны скасавалі, таму што зразумелі, што як бы па грашах трэба крыху неяк так паэканоміць, не з такім апетытам накідвацца адразу на шмат праектаў, пэўна, лепш усё ж такі на іх сканцэнтраваць на некаторых больш шчыльней. Адным з яркіх поспехаў, што датычыцца да квартала, што выйшаў уже дадатак Night Springs да Alan Wake 2. Вось, ён там атрымаў вельмі добрыя водгукі, але ўсё роўна агулам, як бы там хто што не гаварыў, якія бы не былі пра Alan Wake 2 водгукі, рэцэнзіі, і як бы яны там не танцавалі на Game Awards у снежні, ўсё ж таки прадалі там яны недзе там 1,3, здаецца. Як бы для такога памеру гульні, такого памеру рэкламнай акцыі, такога шуму, які быў вакол гульні, ўсё ж таки даволі мала прадалі. То бок 1,3 мільёна копій, гэта, як яны сцвярджаюць і наколькі можна зразумець, гэта хутчэй за ўсё не пакрыла цалкам усе выдаткі на гульню. То бок цалкам на ўсе, улічваючы рэкламу і акцёраў і распрацоўку, гэта ўсё. Так што вось гэта не самая як бы добрая навіна з гэтага ўсяго. Што датычыцца кааператыўнага спін-оффа па Control, напэўна, ўсё ж такі. Control. Я зразумеў. Я мастак, як так адчуваю. Значыць, кааператыў па Control, які носіць кодавую назву Кондор, ужо знаходіцца ў паўнавартаснай стадыі вытворчасці. Это, значыць, это важная заўвага. Гэта не яго адмянілі? Не. Гэта мультиплеерную стрелялку адмянілі, так? Там у іх было праектаў, мы еще с тобой сидели, разбираліся на пальцах, колькі іх там было. Карацей, што вось Кондор яшчэ у паўнавартаснай стадыі вытворчасці, каманда ў апошні час працавала так, значит, над картамі і рознымі тыпамі місій. Там нядаўна была бетка, зразумела, закрытая бетка, і нібыта там усім усё спадабалася. І тэсціроўшчыкам, і распрацоўшчыкам нібыта ўсе былі задаволены, цалаваліся, абдымаліся і вырашылі, што трэба рабіць і так надалей. Так што зараз яны працягваюць. А што датычыцца сіквела Control, што зразумела тоже хацелось бы убачыць не толькі ж кааператыўны спін-офф, ён рыхтуецца да таго, каб перайсці ў паўнавартасную стадыю вытворчасці. То бок яны ўсё яшчэ, пэўна, там пішуць сцэнарый, малююць малюнкі, і гэта ўсё. Аўтары ўжо прадставілі білд сіквела, дзе працуе шэраг ключавых функцый гульні. Але зноў-такі, што такое шэраг ключавых функцый гульні, гэта, я думаю, што даволі расплывістае такое паняцце. Гэта можа быць і тое, што іх проста менюшка працуе, і ўсё. І гэта ўжо даволі такі працуючы білд. Remedy плануе прымаць актыўны ўдзел у развіцці двух сваіх франшыз, і маецца на ўвазе Alan Wake і Control, і дэталі аб стратэгіі развіцця раскрыюць у канцы года, і кампанія нагадала, што ў кастрычніку з'явіцца фізічнае выданне Alan Wake 2. Вось, гэта што датычыцца. У мяне, дарэчы, нейкія в'етнамскія флешбекі і не так, неправильно сказаў. Не в'етнамскія флешбекі, у меня фантомныя не потуги, а карацей, фантомна тяг... Не более, а такое... Карацей, неяк фантомна прызрак нібыта цягне у Alan Wake 2. То бок я сяджу такі, думаю, такі, згуляю у Alan Wake 2. Не закрыў гештальт. Я як быццам бы... Я не супер стрімер,
тыпу я разумею што стрыміць мне ну гэта не наведаеш есть людзі якіх стрыміцца они у іх там уж усё ляціць все добра яны гульні праходзяць у іх все кайфо а я вот Alan Wake 2 прайшоў на стрыме а ты ж усё роўна на стрыме ну там недзе крыху больш напружаны ты больш працуеш ты ж не сядзіш такі ў носе калупайся правильно ты ж там трэба размаўляць ты некі засяродзіцца не можаш на увага так і там шмат розных дробных рэчаў на які ты не звяртаеш увагу бо літаральна таму што табе трэба ну ты ж не будешь там ну трэба быць уважлівым да праходжання каб не там ну не прапусціць нейкі відавочны калідор а 40 хвілін хадзіць по карту такі я его прапусціў усе такі які дурны стрымер глядзі карацей ну гэта такая напружная тэма і мне падаецца што я яго Alan Wake 2 прайшоў ну не так як трэба ну ведаеш не аддаўся гульні і вось у мяне ўнутры ўсё гэта нейкі ёсць такое што а можа кінь усё і давай яшчэ раз ёсць у цябе што наступная толькі 20 жніўня не у мяне змена змена прыоритетаў вахта так не у мяне зараз гэты Дюн вайна под спайсамі вось праходзіцца я паю буду рыхтаваць а ўжо Alan Wake 2 не ведаю ну это ён мяне ёсць жа у ЕГС у мяне выключна для Alan Wake 2 все там больше нічого няма я его некімі там шляхамі здабываў это самае каб набыць это ж памятаеш цэлая гісторыя была там Alan Wake ж немагчыма было набыць у Беларусі і гэта не з тым які тыпу на ізі ты там просто нешта змяніў усё ўзяў купіў не ЕГС там яны векі вельмі на там дурныя з гэтай з пераходам у іншыя краіны тут не купі там это самае VPN не падабаецца ўсё карацей усе яму не тое ўсё яму не так так что там была цэлая гісторыя каб набыць і ключы ўжо шукаў і что там толькі не рабіў ну нейкім чынам я уже не памятаю ці праз нейкі аккаунт все ж таки зайшоў і вось Alan Wake 2 ёсць ну і Death Stranding 2 ой 2 кажу не да шо ты что Кадзімович ледь не спаліў сакрэт што ён табе біл зліў па старым сяброўстве да закінуў альфа билд ты сам Death Stranding так давайте яшчэ крыху про гульнявінкі у нас ужо па часе да мы ўжо не яшчэ нормально про Fallout крышачку не про сапраўдны Fallout а про моды до Fallout на хвалі папулярнасці ад серыяла там гэта яны па-першае добра вельмі прадаюцца самі па сабе гульні гуляецца вельмі добра там усе пішуць ну датычныя да гульні распрацоўшчыкі кажуць што ну так такой папулярнай серыі амаль што там не была ні ў якія там часы свайго існавання і вось у гэтым жа годзе усе давай намагацца падсунуцца таксама ну зразумела што не так было што з'явіўся серыал з'явіўся хайп усе давай адразу рабіць моды нейкія вялікія і папулярныя але ж у гэтым годзе ўсе намагаюцца адразу іх павыпускаць каб крышачку таксама адкусіць ад гэтага кавалка зацікаўленасці ёсць Fallout World 13 гэта у нас адзін з модаў гэта значыцца сёння выйшла на Nexuсе выйшла дэмаверсія гэтага Falloutа гэта значыцца фанацкі рэмейк першай часткі на рухавіку 4-й во так што дзяды зараз такі могуць ну вось той самы 4-й Fallout які мы хацелі я конечно думаю што дзяды ўсё роўно будуць незадаволены ўсё роўно будзе ўсё не тое ўсё не так але нібыта ну калі фанацкі то ўжо ад усяго сэрца чалавек рабіў тут можна даследаваць ну гэта ж дэмка можна даследаваць толькі одну вялікую вобласць з паселішчам Shady Sands гэта тое самае паселішча праз якое быў такі невялічкі ну не скандал но шмат размоў было пра серыял да што там ён быў пазначаны як разбураны ядернай бомбай вось нібыта што ён яшчэ існаваў і карацей там усе не маглі зразумець такі існаваў ну типа разбурылі яго ці не разбурылі той самы Shady Sands яго можна прыйсці даследаваць і так
Аўтары таксама заявілі, што выпусцілі выпрабавальную версію, у тым ліку для таго, каб сабраць водгукі супольнасці, на аснове якіх будзе паляпшацца фінальны білд. То бок, калі білд, я думаю, што дэмку яны выпусцілі толькі праз тое, што зараз такая папулярнасць, сам білд яшчэ не гатовы, калі ён будзе гатовы, чорт яго ведае, таму што тут нават яшчэ і агучкі няма, то бок чэйбзікі просто размаўляюць. Тут доступны самы пачатак сюжэткі, адна з 5 вялікіх абласцёў, неправільна, абласцей. Вось, што акрамя агучнай вышэйшай Descent можна наведаць лагер ханаў, можна некалькі там сховішчаў, ну і, в прынцыпе, ўсё, што там можна убачыць. Так што можете зайсці на той самы Nexus і паглядзець. Распрацоўшчыкі, дарэчы, абяцаюць, што гэта будзе аж пераасэнсаванне арыгінальнай RPG. Тут адразу дзяды такія: о, ну все, пераасэнсаванне мы не паважаем. Выключна класіка, выключна хардкор. Вось, дарэчы, нагадаю, што гульня выйшла ў 97-м годзе. Для запуска дэмкі трэба поўная версія 4-й часткі з усімі дадаткамі. Вось. Нема толькі што гэтага удакладнення наконт таго, як яно працуе з апошнім Full HD 4K 8K там змяненнямі. Сёння, на днях выпусцілі, то можа 9-го. Ну, там мінімум некіх там пазначэнняў пра тое, што вам трэба будзе адкатваць версію ці нешта такое, там няма, так што, імаверна, ўсё ж такі яно працуе. Так што можете, каму супер-пупер такія рэчы падабаюцца, там фанацкія, калі ласка, на Nexus'е, я думаю, што калі вы напішце Fallout World 13, я думаю, што яно вы без праблем вось па пікчы на экране убачыце, ўсё знойдзеце. Цяпер да другога мода, так, адзінае, што я там не скіну, не самы Fallout London, паглядзі, калі ласачка. Да, ёсць яшчэ адзін мод, ён выйшаў нядаўна, гэта называецца Fallout London. Як вы, думаю, здагадаліся, што асноўныя падзеі будуць ужо, канешне ж, адбывацца там. Гэта фрывольная фанацкая версія падзей, таму што калі паглыбляцца ў лор Fallout'a, там не тое, каб супер распавядаецца пра тое, што адбываецца ў свеце пасля. Ну, то бок мы даволі так больш-менш падрабязна ведаем, што там у ЗША, да, там на Пасіфік, на ўзбярэжжы Пасіфіка, на ўзбярэжжы Атлантычна акіян, але мы не ведаем, што ў прынцыпе адбываецца ў свеце. Вельмі мала інфармацыі пра гэта, таму тое, што паказваюць нам у Лондоне, гэта даволі такі фрывольныя, як мы сёння ўжо выкарыстоўвалі такое цудоўнае слово, даволі фрывольнае выкарыстанне лора у аўтарамі. Вось, яно вельмі буйное, то бок працавалі на ім вельмі доўга, там шмат лакацый, персанажаў, унікальныя ўсе квесты, там, ну, шмат чаго, гэта ўсё можна паглядзець. Адметна, што гэты мод упершыню будзе раздавацца адразу з Гога. Ну, хто ведае, інтэрнэт-крама Гог, якая займаецца такімі, ну, таксама прадае гульні, не такая вядомая, як тыя ж самыя Steam, там, ці, ну, з EGS, конечно, параўноўваць там. Тут яшчэ яны могуць паспрачацца, хто з іх больш вядомы. Ну, вось, на Гоге будзе гэты мод, он будзе там распаўсюджвацца. Нюанс у тым, што, ну, ён будзе бясплатны, ён не прадаецца, але, як бы, босы інтэрнэт-крамы, яны, як бы, кажуць, што, ну, вы ж самі разумееце, што мы яе утрымліваем там на сваіх серверах, там нейкія там падтрымкі, ну, вы айцішнікі, я думаю, усе тут разбіраецесь, вы ведаеце, што гэта, ну, як бы, не з паветра ўсё бярэцца, да, это ўсё. І яны кажуць, што, ну, калі вы хочаце там падтрымаць гэты мод, вы просто можете набыць у нас там Fallout, напрыклад, 4, да, то есть, бок, набывайце Fallout 4 у нас на Гог і пампуеце, і вы, як бы, выказваеце, ну, там, падзяку за тое, што мы вылажылі гэты мод. Такім чынам,
яны хочуць па-першае паглядзець як будзе супольнасць на гэта рэагаваць як наколькі супольнасць у гэтым зацікаўлена і калі будзе вялікі попыт тады на гох часцей не там асобным якім там раздзелам будуць уключаны ўжо вялікія моды так што мададзелы нейкім чынам змогуць імаверна нават зарабляць грошы праз гэтую платформу ну калі ўсё атрымаецца так як пра тое думаюць і угох і распрацоўшчыкі Fallout London дарэчы так што ну гэта вельмі вялікі мод ён доўга распрацоўваўся так што можете зайсці паглядзець што там за агучкі зразумела там все на англійскай ці ёсць пераклады падаецца казалі што ёсць там лакалізацыі нейкія не толькі англійская што гэта прям ну сур'ёзная праца людзі сур'ёзна падышлі так што можете таксама паглядзець калі вам хочется Fallouта хочется працягаў сваіх прыгод але як бы афіцый да працягу афіцыйнага яшчэ далёка так што можете пагуляць у гэтыя моды вось так што пагульнявымі наколькі я памятаю там была нейкая такая сітуацыя вакол гэтага Fallout London што якраз таки той HD апдейт так, і там хреново працавала що там трэба было адкат вось я таму і пра што нібыта патрэбная ажно там ваніла версія 4-го Fallouta а не вось самая апошняя афіцыйнага Fallouta 4-го версія то бок не факт што вы знойдзеце гэтую версію ну умоўна яе так просто я думаю што якраз такі на гох яна хутчэй за ўсё будзе ну тыпу я думаю што яны там пастараюцца зрабіць каб яна там была мінімум вось я таму дарэчы спытаў пра гэты момант ну сказаў пра гэты момант калі говорю пра Вал 13 ці пойдзе на абноўленую версію таму што так у Fallout London там ёсць з гэтым праблемы вось я думаю што гэта з гэтым нават звязана хутчэй за ўсё тое як хутка яны ее выпусцілі што ну тыпу уже можа уже не было магчымасці трымаць што ўжо пайшлі это абнаўленне калі зараз яшчэ пачнуць патчы ляпіць наогуле там яшчэ зноў 500 раз перарабляць яны выкулілі на ванільную версію можа быць яны потым зробяць і там дарэчы зараз рыхтуюцца нейкія апдейты але я уже супер глыбока ў гэта не паглыбляюся таму што я не збіраюся гуляць ужо не глядзеў што ён там канкрэтна абнаўляць можа быць нават з'явіцца абнаўленне якое дапаможа ім запусціцца на новым HD вокладцы этой так што ну можете паспрабаваць можете паглядзець калі ёсць ванілка калі ёсць там не апдэйтаная я ж напэўна можна я думаю неяк там адкаціць это ж неяк жа робіцца ну так що я думаю вы ж гэта разумныя ўсе ў нас гледачы разбярыцеся там а як разбярыце так і нам напішце як яно працуе так ну што пагульнях у прынцыпе-то збольшага ўсё нешта больш дакладнае нейкі цікавы рэчы глядзіце ў нашым тэлеграм-канале заходзьце хто жадае ёсць TikTok канал Відзік там таксама нейкія выбраныя навіны у нас агучаныя відэарадам пускаюцца можете паглядзець калі ніхто не хочаце звязвацца з гэтай кітайшчыны не звязвайцеся нічого страшного нічога вы не прапусціце ўсё гэта з'явіцца у агульных гульнявых навінах у аўторак я думаю што 99% з таго што ёсць у TikTok яно з'явіцца ў гульнявых навінах таму што TikTok тыктокам а YouTube у першую чаргу конечно же для паважаных гледачоў цяпер я табе так зайздрошу у цябе ж зараз 9:20 да і толькі сцямнела у мяне 8:20 і ўжо цёмна а ось жывіце там загнівайце у цемры пацукі ну у нас это одни плюсы разумееш живем як это самое одни плюсы куды не глянь плюсы цяпер пра кіно нам дарэчы нават у новагрудак завезлі Baldur's Gate Borderlands каб яго ты глядзеў не што менавіта кінцо глядзеў не на яго на гэтулькі зразумеў табе напляваць ты не гуляў і не глядзеў все зразумела я таксама не глядзеў але гуляў што я думаю что вы больш-менш усе чулі пра тое што нядаўна выйшаў Borderlands і што ён па водгуках просто
ну, такое говно, что просто... Бомба. Бомба с Бомба. говном. Говнявая бомба. Говнявая бомба. Так что, ну, гэта зноў такі па рэцэнзіях, што там ну ўсё ну настолькі ўжо кепска, ўжо просто немагчыма трымаць, немагчыма глядзець. Ванітавалі усе, нават гэта цётка, якая гэты шторы гэта зашторвае ў кінотэатры. Нават яна не вытрымала. Не, гэта я так ад сябе дадаў, я не ведаю. Можа быць, у яе моцны вестыбулярны апарат. Значыцца, ацэнкі фільма Borderlands я калі пісаў, я паглядзеў, было 20 на Metacritic 29 балаў со 100. Было, зараз не ведаю. Ну-ка. Дзе паказваюць? Ты, калі што, выключаны, я цябе не чую. 4,4 з 10. 4,4 з 10. Это гэта што, Metacritic? Не, это IMDb. IMDb 4,4, ну уже полепше на Metacritic. На Metacritic 29, IMDb 4,4, Rotten Tomatoes, вельмі паважаны сайт, я, правда, ну хрен з ім, хай будзе 7%. І прычым хочу адзначыць, што на Rotten Tomatoes ідзе рост. Раніцай было 6. То бок пайшлі. Ага, унаеды прачнуліся. Панапісвалі добрых рэцэнзій. Панапісвалі, ну. Нам спадабалася. А мужики на заводе смяяліся. Ось, значит, аглядальнікі лічаць, што карціна Элая Рота, яго рот, ганьбуе, як ён сказалі, аднайменную серыю гульняў ад Gearbox. Я бы хацеў адзначыць, так бы пажартаваў, што сама гульня Borderlands ганьбуе гульню Borderlands не меней за кіно. Не, серыю я люблю, яна прыкалдэсная, яна такая своеасаблівая. Я думаю, што гумар там не ўсім заходзіць, ён такі там гумар. Ён не сарцірны, не так сказаць, што ён там туалетны, не. Но ён ёсць, яго там шмат, і можа быць камусьці яго зашмат. Там, ну просто там усё пабудавана на гумары, і нават самыя нейкія там жудасныя рэчы, но ўсё роўна з гумарам там падаюцца. Вось, у пэўных поўных рэв'ю журналісты негатыўна адазваліся аб усіх ключавых элементах фільма. І адзначу, што пахвалілі толькі што Кейт Бланшет, это галоўная гераіня, адна з, значыцца, гэтага Джека Блэка. Джек Блэк у нас агучваў там бляшанку жалезку, там такая ёсць на колцах малых, ганяе вельмі, тыпу, вось гэта бляшанку агучыў Джек Блэк. Я пра тое, што злева, да. Дзякую. Апярэдзіў мяне на секунду. І тыпу добра зыграла Крошка Ціна. І ў мяне, конечно, пытанне да рэцэнзентаў, чаму настолькі ўсё хрэнова, але пахвалілі палову акцёрскага складу. То бок, як бы палова акцёрскага складу, оказывается... Крошка Ціна. Крошка Ціна. Добра згуляла. Крошка Ціна. Мойчына. Это самае... Ну, вельмі дзіўна, тыпу, кажуць, што ўсё гаўно, ўсё насрана, а па факце палова акцёрскага складу добра згуляла. Ну, неяк, ведаеш, не з'ядноўваюцца. Тым не менш, кажуць, што ўсё ж такі агучка робота-жалезякі таксама спадабалася далёка не ўсім. Супрацоўнікі многіх выданняў прыйшлі да высновы, што рэжысёр Элай Рот, зняў вартую жалю пародыю на вартавых галактыкі. А вось напрыклад, аўтар The Hollywood Handle і зусім заявіў, што Borderlands... я ўжо гаварыў, што ганьбіць аднайменную серыю гульняў ад Gearbox. Аўтары СМІ падсумавалі, што прыхільнікі арыгінальных шутараў будуць расчараваныя, а незнаёмыя з франшызы і гледачы проста не зразумеюць, што адбываецца на экране з-за хаатычнага сюжэта. Ой-ой-ой-ой. Ну добра, да гэтага мы зараз вернемся. Ну, цікава, што яму даручылі гэта здымаць, калі ён быў рэжысёрам у фільмах, вядомы на IMDb. Так, што это? Дзень кчынення? Thanksgiving, нейкі жахалік. Ці што там? Жахалік на 6 балаў. Ну, в прынцыпе, для жахаліка не дрэнна, напэўна. Hostel 5,9 балаў. Ну, и это самое вядомое яго 2005 года, я не ведаю. А я думал, что Hostel я не это... фанат жахалікаў.
Ну, я глядзеў яго, там, тыпу, прыязджаюць у хостел турысты, і А там ноччу- усё занята. А там вы будете спать у одном покое, 8 человек на одном ложку. С какими-нибудь этими турками. Кисель разлили. Хто подлогу не мыў поесть. 3 тыдні. Ну, добре. А вось так хостел выглядае, дарэчы, любы звычайны. Так, добра. Ну што, і значыцца, босс Take-Two, дарэчы, кантора, якая, ну, гэта ж выдавец вядомы, які зараз як бы валодае гэтымі ўсімі правамі. І вось, значыцца, падчас абмеркавання фінансавай справаздачы Take-Two ці Take-Take, што... Ну, карацей, гэты момант апусцім. Кіраўнік кампаніі, значыцца, Штраус-Зельнік, вось, такая добрая прозвішча такое. Спыталі, што ён думае пра гэтыя водгукі і як кінаадаптацыі адаб'юцца на фінансах выдавецтва. Цяпер яно валодае студыяй Gearbox, адказвае за Borderlands. Ўсё-такі Take-Two. Чаму я ў першым варыянце напісаў Take-Take? Я не ведаю. Зельнік заявіў, што з пункту гледжання... Я просто не могу придумаць жарт з яго прозвішча. Зельнік заявіў, што з пункту гледжання бюджэту паказчыкі фільма ніяк не адаб'юцца на Take-Two ці развіцці франшызы. Цытата. «Давайте дамо фільму шанец». І ён гэтаму слязу пусціў. Шмат людзей старанна працавалі над ім. Тут другая сляза з другога бока пацякла. У аснове ляжаць фенаменальная франшыза. Акцёрскі склад выдатны. Мне здаецца, што фільм выглядае і адчуваецца выдатна. І паказаў так вось вялікі палец у экран. Таму паглядзім, што скажа аўдыторыя. Вось, гэта была прамая цытата Зельніка. І я не проста так паўтараю яго прозвішча, нам вельмі мне спадабалася. Што я магу вам сказаць? Пры ўсім пры тым, што як яго паліваюць гаўном, я чамусьці, у мяне ёсць моцнае адчуванне, што не ўсё так кепска. Я не ведаю, мне ёсць адчуванне, што гэта нейкая... Не, я не пра змовы, гэта не трэба апранаць, гэта здымайце ўсе свае. Не тая аўдыторыя паглядзела? Я думаю, што не тая аўдыторыя, ці... Ну, я думаю, што яно можа быць іншае ад таго, што чакалі. Ну, я думаю, што яго трэба... Я яго пагляджу. Ёсць у мяне вера ў гэта кіно. Вось. Трэба паглядзець, каб зразумець, што там не так. Ты больш кажуць, акцёры гуляюць добра. Чаму ўжо, як бы... Ну, каб яны там зусім хрэнова гуляюць. Вось, бачыш, Кейт Бланшет пішуць яшчэ... Як Кейт Бланшет пагадзілася на такое кіно, чаму не пагадзіцца? Яна ж не ведае, можа нараджаецца новае сапраўды вартавыя галактыкі. Шмат якім акцёрам хочацца як бы паўдзельнічаць у як бы зараджэнні нейкай новай там такой кінафраншызы ці там засвяціцца. Так што нічога дзіўнага, што яна зрабіла стаўку на такое кіно, тым больш што пэўна грошы там былі немалыя. Вось яшчэ пара кіно літаральна крыху я даглядзеў это раздзяленне. Ты сказаў, што я не разумею, ты не разумееш, а што там у другім сезоне здымаць? Ну, сэнсе, там жа бачна, што першы сезон просто скончыўся так, што вось ну прям бяры і экшон здымай адразу ў другім. Там, ну, тыпу, зачэпка за кожнага, разумееш, тыпу, прямо такая, тыпу, з кожнага можна зразумець, што, ну, чаму кожны будзе там намагацца выйсці. Ну, я даўно глядзеўшы яшчэ ў мінулым годзе, таму я... Па праўдзе кажучы, мала памятаю пра што там, як там гэта ўсё скончылася. Хоць я і паглядзеў двойчы апошнюю серыю, як першую, як так. Я, дарэчы, гэта узгадваў, калі глядзеў, так і думаю, так, пачакай, думаю, апошнюю некалькі разоў глядзеў. Я думаю, цікава, як табе адчувалася пасля таго, як ты тое ўсё паглядзеў, ты пачаўся спачатку? Конечно, смешна. Ось. Калі што, это мы паговорылі пра серыял Severance, які ўжо другі раз узнікае ў нашым відзіку запар. Ось. Я таксама яго раю паглядзець. Годна. Ось. Гэта выдатна. Калі-небудзь, можа, яшчэ і да For All Mankind дойдзеш дзеля ўсяго чалавецтва. Навукова-фантастычны пра тое, што Савецкі Саюз першым высадзіўся на месяц, і з гэтага пачалася альтэрнатыўнае адгалінаванне альтэрнатыўнай гісторыі. Даволі цікавы серыял. Пра касмічныя гонкі ажно да Марса і далей.
Вось. Ай-яй-яй-яй, цікава, цікава. Ну что, на гэтым я думаю, что можно заканчивать 50-й юбилейный выпуск видика. Мы ўжо на ўсіх парах нясемся до пенсійнага ўзросту, але 50 гэта яшчэ можна жыць. Это толькі молодость пачынаецца. Ну что ты уже это самое? Толькі вось это самое, апошнія валасы толькі паўпадаюць. Смак жыцця толькі паспрабаваць. Так, ну што, вялікія ўсі... Так, у мяне яшчэ інтэрнэт зноў уже пачынае нешта дзябурыцца. Добра, так, ты што гаворыш, ты нічого не гаворыш? Я маўчу. Развітвайся давай. А, ты маўчыш. Я просто, у мяне ў гэты момант я нікого не чую, я вось такі вось на экране, я не ведаю, ці можа ты гаворыш у гэты момант што-небудзь там з людзьмі развітваешся, я такі рэзка. Усё, усім дзякуй. Было б смешна. Так, усё, вялікі ўсім дзякуй, што даглядзелі да канца. Заходзьце, па-першае, націскайце лайкі, падабайкі, это абавязкова. Пішыце каментарый, гэта апцыянальна, але як бы абавязкова. Вось, чакаю на ваши каментарыі. На гэты раз мы ваши каментарыі сюды не падцягнулі, таму што у нас там і лайв быў, і шмат каментарый там засталося. Крацей, ну, вось, нічого такого супер не вызначылі. Напишите, калі ласка, яшчэ раз нагадваю ад самага пачатку відзіка пра бесперабойнік. Калі ласка, калі хто разбіраецца, напишите хаця бы лічбы, што на што мне трэба абапірацца, улічваючы мае характарыстыкі тэхнічныя. Заходзьце у Telegram, чытайце нашы навіны, заходзьце у TikTok, глядзіце нашы навіны і глядзіце відзік, і ўсё глядзіце, все, што відзік робіць, усё робіць добра, я лічу. Вось, усім вялікі дзякуй і до сустрэчы.